процесе творчего разгортывания отбывается сутворче с читачом. Так ствержая моя сегодняшняя суразмовца, загадчица кафедры филологии Белорусского державного технологичного университета Ольга Русак. Актуальные проблемы сучасности. История, культура, родная мова и мастацкое слово. Про гэта и не только письменник и публицист Навум Гальперович гутарыць с таленавитыми людьми краины. Вітаю вас, Ольга Владимировна. Ну, вось, ведаеце, хацелася пагаварыць пра многае, і я задумаў гаворку пачаць пра тое, што сябе ўяўляе ваша кафедра, універсітэт. Але вот, ведаеце, я падумаў спачатку, што можа расказаць пра вытокі, таму што вы нарадзіліся вось у славутай Рудабелцы. Гэта земля, якая апісана Сергеем Граховскім, Рудабельская Республіка. У нас тут былі героі, якія расказывалі пра берагіню, якая там праходзіць заўсёды вось у гэтым краі. Вось скажыце, якім чынам аказаў на вас нейкі ўплыў вось гэтае месца нараджэння? З самага дзяцінства мне бацька, дзядуля, суседзі расказывалі пра славутую партызанскую гісторыю нашай Рудабельскай Рэспублікі, сапраўды. І, відаць, самы вялікі ўплыў гэта тое, што з дзяцінства я ўсведамляла, якія гераічныя людзі жылі на нашай вуліцы побач. Гэта ўсё былі людзі з ардынамі. Мой дзед Іосіф Качан пайшоў на вайну, калі яму было 18 гадоў. Яму толькі споўнілася 18 гадоў, і адразу яго ўзялі ў рады матросаў. І ўсю вайну ён прайшоў да канца. Ніколі пра вайну не расказваў. Пасля ўжо мой бацька мне гаварыў пра тое, што дзеду было надзвычай балюча ўспамінаць ваенныя гады, таму што яму давялося вызваляць блакадны Ленінград. І ён бачыў тую жудасць горада закрытага, але горада, які выжыў. Ён бачыў людзей, якія ўяўлялі сабой жывыя трупы. І, відаць, самае вялікае ўражанне ад нашага славутага Октябрьскага краю, ад Рудабелкі, гэта тое, што вакол былі людзі, якія ваявалі, вызвалялі нашу краіну. І гэта былі жывыя прыклады патрыятызму і шчырай любові да сваёй радзімы. Ну вось, бачыце, аказваецца, не на пустым месцы ўсё расце. І вось тое ваша месца нараджэння, і тая славутая Рудабелка, ну, напэўна, прывялі вас да таго, чым вы займаецеся. Займаецеся навукай, займаецеся літаратурай, займаецеся выхаваннем падрастаючага пакалення, выхаваннем студэнтаў. Вот скажыце, як у тэхнічнай вышэйшай навучальнай установе вось ідзе навучання беларускай мове? І наколькі важна, і наколькі патрэбна будучым інжынерам, як у вас там лесаводам, там і гэтак далей, беларуская мова, беларуская тэрміналогія? Я над гэтым пытаннем сама задумалася, калі пасля заканчэння аспірантуры атрымала прапанову прыйсці працаваць у тэхналагічную установу. Таму што закончыла я педагагічны універсітэт, факультэт беларускай філалогіі і культуры, вакол мяне былі выкладчыкі мовы, літаратуры. Усе яны былі для мяне ўзорам педагогаў, якія шчыра адданы слову, культуры беларускай, беларускай навуцы. І мне хацелася быць як яны. Марыла пра тое, каб зрабіць свой сціплы ўклад у развіццё беларускай філалогіі і спалучаць гарманічна навуковую дзейнасць з выкладчыцкай. Але шчыра скажу, чаму вучыць будучых леснікоў, праграмістаў, эканамістаў я не ўяўляла. І мне здавалася, што гуманітарыю ў тэхнічнай установе няма размаху, што поле дзейнасці будзе звужаным. Таму што, ну, асабліва ў каго вучыцца, я не разумела, што там будуць яскравыя прыклады для мяне. Я памылялася, таму што калі прыйшла ў тэхналагічны універсітэт, убачыла, што сфера дзейнасці кафедры беларускай філалогіі вельмі багатая. Па-першае, мы працуем на выдатным факультэце прынт-тэхналогіі медыакамунікацыі, дзе вядзецца падрыхтоўка па ўнікальнай спецыяльнасці выдавецкая справа. Я ўбачыла, што выдаўцы – гэта тыя, хто гарманічна спалучаюць тэхнічны блок ведаў з блокам чыста філалагічным. Ім якраз патрэбна беларуская мова. Ім якраз беларуская мова, руская мова, стылістыка, веданне літаратуры беларускай і сусветнай проста неабходны, таму што ў ідэале мы рыхтуем каго? Спецыялістаў, якія могуць кіраваць
процесам выдання ад зародку ідэі кнігі да гатовага тыража. По-другое, мы працуем, як вот вы уже правильно сказали, з усімі факультэтамі выкладаем беларускую мову леснікам, інжынерам, праграмістам, эканамістам, усім спецыяльнасцям. І тут вельмі цікавая з'ява. Ось Борис Слуцкий у 1959 годзе написаў знакаміты верш «Фізікі і лірыкі». Што-то фізікі в пачоце, што-то лірыкі в загоне. Да. Для будучай тэхнічнай інтэлігенцыі абавязкова неабходна ствараць мастацкае асяроддзе, творчае асяроддзе, таму што інакш будзе выгаранне, будзе не будзе таго гуманістычнага падыходу. На нашых занятках мы заўсёды выкарыстоўваем розныя творчыя прыёмы і стараемся кіравацца прынцыпам міждысцыплінарнасці. Напрыклад, на лясным факультэце у нас ёсць спецыяльнасць турызм і прыродакарыстанне. І на занятках па беларускай мове прафесійнай лексіцы выкладчыкі абавязкова прапануюць студэнтам праявіць сябе ў сваёй будучай прафесіі. Яны рыхтуюць творчыя працы, даклады, выступленні на канферэнцыях, дзе робяць цікавыя распрацоўкі турыстычных маршрутаў па сваіх родных мясцінах, прадстаўляюць Беларусь як аб'ект уязнога турызму. Але ж яны працуюць на беларускай мове, яны шукаюць літаратуру на беларускай мове, яны цудоўна развіваюць свае маўленчыя кампетэнцыі па-беларуску. Сапраўды, вот, ўсё-такі чыста тэхнічная, можа быць, спецыяльнасць лясная гаспадарка, але ж гэта ж прырода. Але гэта прыгожыя нашы мясціны. І, канешне, студэнт, які прыходзіць вучыцца на лесавода, дарэчы, у Полацку быў адзіны быў у Беларусі лясны тэхнікум, ён, канешне, праяўляе свае і нейкія творчыя, літаратурныя здольнасці, можа быць, нават. І тут, канешне, ваша кафедра і вашы выкладчыкі, ваш прафесарска-выкладчыцкі состав якраз, можа быць, маюць такую асаблівую цікавасць да працы з такімі студэнтамі. Па-першае, даволі часта тыя, хто навучаюцца на факультэце лясной гаспадаркі, гэта выхадцы ўсё-такі з сельскай мясцовасці. І маё вуха, як выкладчыка, заўсёды радуецца таму, наколькі чыстае, прыгожае маўленне ў гэтых студэнтаў. Яны прыязджаюць з рэгіёнаў, дзе гавораць па-беларуску, яны гэтую чыстую беларускую жывую мову чуюць у сваёй сям'і. Па-другое, яны даволі часта сапраўды творчыя асобы. У нас ёсць магчымасці праяўляць творчы патэнцыял, таму што студэнты могуць, калі яны пішуць вершы, прозу, друкавацца на старонках нашых універсітэцкіх выданняў. Яны выступаюць на канферэнцыях. Калі адчуваюць навуковы патэнцыял, то мы іх прыцягваем і да навуковай дзейнасці. У прыватнасці, да распрацоўкі пытанняў беларускай тэрміналогіі, той же самай лясной гаспадаркі. Дарэчы, на факультэце лясной гаспадаркі выкладчыкі свае навуковыя распрацоўкі рыхтуюць па-беларуску, выкладаюць курсы лекцый па-беларуску, што з'яўляецца такім глебы і для працы нас як філолагаў. Ну і, канешне ж, яны прыносяць не толькі мову, але прыносяць песні, прыносяць казкі, якія ім расказвалі дома. І гэта таксама спалучэнне фізікаў і лірыкаў атрымліваецца ўсё-такі на аснове вот, беларускай культуры. Беларускай культуры, так. Займаемся распрацоўкай беларускай навуковай тэрміналогіі лясной гаспадаркі, лясной прамысловасці. І, дарэчы, гэта працэс вельмі цікавы. Тэрміналогія фарміравалася на працягу многіх дзесяцігоддзяў, яшчэ працягвае фарміравацца. І калі мы бяром старыя слоўнікі, напрыклад, слоўнік 1926 года, мы сустракаем там лексіку, якая сёння з'яўляецца для нас дзіўнай. Ну, вядома, у 20-е гады дзейнічала палітыка пурызму, калі хацелі ўсе запазычаныя тэрміны замяніць на беларускія. Ну і мы чытаем. Замест насякомых шасціножкі, замест гнездаўюн кудлароб. Вось, ну, ёсць над чым яшчэ. А ёсць адпаведнікі ўжо на сучасную мову? У некаторых выпадках адпаведнікаў няма. І тады перад намі стаіць задача альбо заняцца тэрмінатворчасцю і прапанаваць нешта іншае, ці ўсё-такі прыняць інтэрнацыянальны тэрмін. Ну, это жывая работа, гэта вельмі цікавая работа. Некаторыя тэрміны ўяўляюць сабой вобразныя спалучэнні, і для вуха неспецыяліста яны гучаць проста як
метафори з поетичного тексту. Наприклад, плач рослин, залисини на деревах, мертві матеріали, ну і многі інші. Ваше виказування у процесі текстового розгортування відбувається сутворчість з читачом. Як це сутворчість з читачом у процесі творчого розгортування? Це з моїх артикулів, присвячених творчості Янки Сюпакова, славутого нашого білоруського письменника, поета і прозаїка. Сюпакова я дослідувала у аспірантури, коли писала дисертацію кандидатську, і не відмовилася від цієї теми. І далі, тому що для мене це автор цілий світ. Письменник, вражаючи свої думки, розлічує на відгук читача, на те, що усі емоції, почутці, які письменник ставив перед собою як задачу передати читачу, повинні бути читачом усприйняті. Читач – це реципієнт. Ну, Іван Данілович – видатний письменник і майстер слова. І, звісно, філолог – чоловік, який займається текстологією, чоловік, який займається лексикою, звісно, отримує асолоду від тої мови. Наскільки важливо для письменника мати таку мову, ваші дослідження, ваші праці, які зв'язані з мовою. Як ви читаєте літературу? Як мовознавця чи чоловік, який у комплексі оцінює, що, на ваш погляд, важливо у літературі, у тих творах, які ви читаєте? Зараз я себе вельми часто ловлю на думці, що коли просто беру у руки мастацький текст, я його читаю як лінгвіст. Я бачу, якими прийомами мастацькими користується письменник, де у його експресивні конструкції, яка багата метафорика, епітети і так далі. Ну, не знаю, може це у певній ступені вже професійна деформація, але вже від того набутка відео, які мають, того багажа, які має, відмовитися тяжко. А залишається неяке почуття приналежності? Да, естетичне задовольнення, я б так сказала. Отримлюєш асолоду від мовних сродків і дивишся тому, якими прийомами авторськими користується письменник, як він може вивернути мову, як він може, не знаю, по-другому подати фразеологізм, якими творчими прийомами мастацькими, вельми оригінальними, неповторними користається. Коли говорить про те, що ваша кафедра, яка займається білоруською філологією, вона ще має дочинення до вивчення заміжних студентів. Це і африканський континент багато представлений: Камерун, Конго, Нігерія, Гамбія, арабський світ, Іран, Ірак, доволі багато китайців. Так що да. Чи отримлюється на якісь уявлення і веди про нашу білоруську культуру, про нашу літературу? Безумовно, тому що коли чоловік вчиться у Білорусі 6 місяців, год і навіть більше, він не може не зацікавитися проблемами нашої національної культури. На другим, третім місяці вивучення рускої мови, коли навученці оволодують азами мовного етикету, вони задають питання, а як по-білоруску повітатися, а як сказати спасибо на білоруській мові. Ми не відмовляємося ніколи. Окрім того, вони ходять по місті, вони бачать шильди на білоруській мові, у них виникають питання. Ну і завжди наші навученці вчаться співати білоруські народні пісні. Ми їх притягуємо до святкування Міжнародного дня рідної мови, де вони чудово, творчо демонструють пісні на своїх національних мовах і, звісно, по-білоруську. Для наших білоруських студентів почути, як африканці співають «Туман яром», «Кайсю ясь конюшину» чи «Купалінка» завжди екзотика. Ну що ж, це цікаво. Я бував у вашому університеті, мені сподобалося, як ви працюєте зі студентами. Дякую велике. От наступив новий 2023 рік, і є, напевно, ті очікування, які ви загадали під ялкою новогодньою. Хай вони збудуться.
хай буде у вас усе добре, у вас, у ваших студентів, у ваших дітей, у вашій сім'ї. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогоднішній моєю гостю була загадчиця кафедри білоруської філології Білоруського технологічного університету Вольга Русак. Усього найліпшого, до побачення та зустрічі.